Вітаю вас, шаноўнае спадарства! Сёння мы з вами распачынаем чытанне санету Уільяма Шэкспіра на беларускай мове. А спачатку я буду чытаць санет на ангельскай мове, на мове арыгінала, а потым прачытаю тыя пераклады, якія ў мяне ёсць. На жаль, іх у мяне не шмат, і калі ў вас ёсць нешта, што я не агучыла, я з задавальненнем прыму ад вас новыя санеты і іх агучу. Усе санеты пераклаў на беларускую мову геніяльны паэт Уладзімір Дубоўка. Трошкі санеты ў мяне ёсць Юркі Гаўрука і Таццяны Дзем'янавай. Калі ў вас ёсць нешта яшчэ, буду вельмі удзячная і радая получить такія санеты. А зараз мы з вами прачытаем санет номер 1. Нагадваю вам таксама, што першыя 126 санетаў былі прысвечаны другу The Fair Youth, і толькі потым ідуць нашы санеты да цёмнай дамы. Так, распачынаем. Sonnet number 1. From fairest creatures we desire increase. From fairest creatures we desire increase, that thereby beauty's rose might never die, but as the riper should by time decease, his tender ear might bear his memory. But thou contracted to thine own bright eyes, feed thy light's flame with self-substantial fuel, making a famine where abundance lies, thyself thy foe, to thy sweet self too cruel. Thou that art now the world's fresh ornament, the only herald to the gaudy spring, within thine own bud burest thy content, and tender churl makest waste in niggarding. Pity the world, or else this glutton be, to eat the world's due by the grave and thee. Пераклад на беларускую мову Уладзіміра Дубоўкі. Краса ніколі не памрэ на свеце. Тварэнні дзіўныя прыносяць плён. Пялёсткі вянуць на ружовым цвеце, ды аднаўляе памяць іх бутон. Зіхценнем воч сваіх зачараваны, ты паліш сам сябе сваім агнём, ты катуеш сябе не горш тырана, набыткі ўсе развеяўшы суздром. Для свету лепшая краса сёння вястун вясенні зыркай пекнаты, сок жыватворчы тоечы ў бутоне, і марнатраўца ты, і скнара ты. Шкадуй наш свет, не кінь таго ў магілу, што новае жыццё ускаласіла б. Вось такі санет номер 1, а мы з вами сустрэнемся заўтра.